Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Чаму некаторыя гісторыкі называюць самай паспяховай галіной дзейнасці Беларускай Народнай Рэспублікі дыпламатычную? Як працавалі дыпламатычныя прадстаўніцтвы БНР, дзе і да якога часу дзейнічалі і прымаліся яе пашпарты? Пра гэта і пра іншае мы гаворым з беларуска-польскім гісторыкам, прафесарам Варшаўскага універсітэту Юрыем Грыбоўскім. Добрый дзень, Юрый. Добрый дзень. Некалі на адной з канферэнцый я паслухаў ваш даклад пра дыпламатычнае прадстаўніцтва Беларускай Народнай Рэспублікі ў Стамбуле і быў вельмі здзіўлены размахам яе дыпламатычнай дзейнасці. Таму буду задаваць пытанні па парадку. Спачатку пра прызнанне БНР у свеце. На гэтае пытанне няма адзінага погляду. Гісторыкі спрачаюцца, называюць розныя лічбы краін, якія нібыта прызналі БНР, і іншыя пішуць, што зусім ніхто не прызнаў. Дагэтуль знаходзяцца і невядомыя паведамленні ў замежнай прэсе пра прызнанне БНР у той ці іншай краіне. Я вось памятаю, некалькі гадоў назад былі апублікаваныя вытрымкі з фінскай прэсы пра тое, што прэзідэнт ці ўрад прызналі Беларускую Народную Рэспубліку. Што вы можаце сказаць пра гэты бок гісторыі БНР? Ну, вы слушна зазначылі, што тут адзінай думкі няма, і я лічу, што ў бліжэйшы час і не будзе. Чаму? Таму што гэта ўсё ж такі пытанне вельмі такое адноснае. Трэба разумець, што Беларуская Народная Рэспубліка, яна была абвешчана, і яе органы дзейнічалі ў той час, калі было вельмі шмат у свеце невызначанасці. Прынамсі у нашым рэгіёне, так, у Еўропе. Першая сусветная вайна была такой завірухай, такім вялікім катаклізмам, правда, які разбурыў імперыі, якія да гэтага шматнацыянальныя імперыі, якія да гэтага часу існавалі на мапе Еўропы. Гэта і Нямецчына, бачыце, і Расійская імперія, і Аўстра-Вугорская імперія, і таксама Турэччына, Асманская імперія перасталі, усе гэтыя дзяржавы перасталі існаваць. На іх развалінах, так бы мовіць, пачалі ўзнікаць розныя нацыянальныя дзяржавы, дзяржаўкі, і лёс якіх быў нявызначаны. У 18 годзе цяжка было сказаць, як будзе выглядаць мапа праз 2-3 гады, правда. Пакуль не адбылася вось гэта канчаткова, не аформіліся пастановы Парыжскай мірнай канферэнцыі, то ўсё гэта было так пад знакам запытання. І у сувязі з гэтым тыя беларускія памкненні, якія рабіліся на міжнароднай арэне, каб нехта прызнаў беларускую дзяржаву, яны вось фактычна так і мелі такі вынік. Мы гаворым, прынамсі гісторыкі, якія займаюцца гісторыяй дыпламатыі, яны кажуць пра тое, што можа быць прызнанне дэ юрэ, можа быць прызнанне дэ-факта. Ну вось у выпадку БНР у большасці выпадкаў гаворка і ідзе пра гэта дэ-факта. Калі з'яўляецца нейкая краіна, невядома, што з ёй будзе, ці яна будзе існаваць ці не, але яна сцвярджае, што яна існуе, што яна мае права на тое, каб функцыянаваць, і вядома, што можа дзейнічаць у тым ліку і адчыняць нейкія дыпламатычныя прадстаўніцтвы, каб прынамсі заапекавацца сваімі грамадзянамі. І гэта вось адказ на ваша пытанне. Менавіта у тых умовах існавання, прызнання Беларускай Народнай Рэспублікі яно было і яго не было. Так, таму што не лічыцца з гэтым было немагчыма. Усе мусілі, асабліва суседзі, лічыцца з беларускім пытаннем, але з іншага боку, браць нейкія абавязкі на сябе, палітычныя, дыпламатычныя ў дачыненні да новастворанай дзяржавы таксама не выпадала, паколькі невядома было, ці яна далей праіснуе, ці яна ўтрымаецца на паверхні. А дзе былі створаныя дыпламатычныя прадстаўніцтвы Беларускай Народнай Рэспублікі? Колькі іх можна налічыць, які статус і форму яны мелі? У розны час існавала некалькі дыпламатычных прадстаўніцтваў, якія рэпрэзентавалі беларускія інтарэсы, урад Беларускай Народнай Рэспублікі за мяжой. Гэта была прыярытэтная дзейнасць, я б сказаў бы. Гэта кірунак менавіта дыпламатычны. Ён разглядаўся
дзеячамі БНР як прыярытэтны, асабліва пачынаючы з канца 18 года, калі гэтыя дзеячы апынуліся за мяжой бацькаўшчыны. Патрэбна было гаварыць пра Беларусь, трэба было распаўсюджваць пра яе інфармацыю, як некалі Язэп Варонка казаў, трэба было размаўляць з усімі, нават з д'яблам, каб толькі давесці яму, што існуе Беларусь, беларускі народ, і што беларусы маюць права свайго голасу і вырашаць уласны лёс. Таму нічога дзіўнага, што беларускія дзеячы прыкладалі столькі намаганняў, каб ствараць розныя прадстаўніцтвы. Ну, мы можам казаць дакладна пра існаванне іх на Ўкраіне. Напрыклад, у той жа Адэсе, дзе дзейнічаў беларускі кансулят. Асобна трэба сказаць пра дзейнасць надзвычайнай місіі БНР у Берліне, так у Нямецчыне таксама гэта в 19-20 годзе фактычна гэта быў адзін з асноўных кірункаў дыпламатычнай дзейнасці, менавіта праца ў Нямецчыне, і там было таксама багата беларусаў, перадусім военнапалонных расійскага войска, якія жадалі, частка з якіх жадала вярнуцца на радзіму. З 19 года мы можам казаць пра існаванне таксама дыпламатычных прадстаўніцтваў у краінах Балтыі. Жнівень, верасень 19 года гэта вось той час, калі прыязджаюць беларускія палітыкі, беларускія дыпламаты ў Рыгу. Там распачынае дзейнасць вайскова-дыпламатычная місія, якая займаецца беларускімі справамі не толькі у Латвіі, але таксама ў Эстоніі і Фінляндыі. Вось там адчыняюцца адпаведна ў Хельсінфорсе, у Хельсінках ці ў Таліне, у Лібаве адчыняюцца беларускія дыпламатычныя, так, і палітычныя, і дыпламатычныя, перадусім дыпламатычныя прадстаўніцтвы. З 20-го года пасля заключэння дамовы паміж Літвой і Беларусю пачало працу таксама дыпламатычнае прадстаўніцтва БНР у Коўне, так, каб прадстаўляць таксама інтарэсы у ковенскай Літве, як тады казалі. І адным з апошніх, ці можа нават апошнім, было адчынена консульства беларускае, вось пра якое вы згадалі на пачатку, у Канстантынополі, у цяперашнім Стамбуле, дыпламатычнае прадстаўніцтва на Балканах, якое адказвала не толькі за дзейнасць на тэрыторыі Турэччыны, але таксама на тэрыторыі каралеўства СХС, сербаў, харватаў, славенцаў і Балгарыі. Там неўзабаве вось былі адчынены таксама беларускія прадстаўніцтвы ў Белградзе і ў Сафіі, якія падпарадкоўваліся консулу у Стамбуле. Ну, яшчэ узгадаў бы, пэўна, таксама прадстаўніка беларускага дыпламатычнага ў Чэхаславаччыне тагачаснай, так, куды у 23-м годзе увогуле пераехаў урад Беларускай Народнай Рэспублікі. Рабіліся спробы закінуць вуду на супрацьлеглы бок Атлантычнага акіяну. Напрыклад, кіраўнік вайскова-дыпламатычнай місіі БНР у 19-м годзе пісаў, калі не памыляюся, Луцкевічу, прапановаў адчыніць у ЗША, у Канадзе. Ну, ён таксама казаў пра патрэбу дзейнасці дыпламатычнай Украіна-Скандынавіі, у прыватнасці у Швецыі ды Даніі. Але гэтыя праекты яны не выйшлі па-за межы толькі планаў. І якое з прадстаўніцтваў Беларускай Народнай Рэспублікі, на вашу думку, можна назваць самым паспяховым? Ну і таксама пра дыпламатаў спытаю. Каго з тагачасных беларускіх дыпламатаў можна вылучыць і назваць вельмі паспяховым? Ну, на маю думку, тут я бы вылучыў некалькі дыпламатычных прадстаўніцтваў. Першая гэта будзе надзвычайная місія БНР у Нямецчыне, яно месцілася ў Берліне. Берлін, за Берлінам быў Парыж, у той час у Парыжы вырашаліся лёсы будучыня, так бы мовіць, Еўропы, у тым ліку Беларусі. Беларускія дзеячы часта туды ездзілі, і калі ехалі ў Парыж, то, безумоўна, спыняліся па дарозе ў Берліне. Ну і вось гэты нямецкі вектар дыпламатыі быў вельмі істотны, таму і гэта бачна, дарэчы, па вось тых падзейнасці, па актыўнасці гэтай надзвычайнай місіі БНР у Берліне, па тым, якую ўвагу надавалі кіраўнікі БНР дзейнасці гэтай пляцоўкі дыпламатычнай. Акрамя гэтага, мне здаецца, што таксама неблагія вынікі мела дзейнасць беларускіх прадстаўніцтваў у краінах Балтыі, згаданай
раней вайскова-дыпламатычнай місіі БНР. Там таксама гэты вектор палітыкі балтыйскі быў вельмі істотны. Рэч у тым, што Балтыя была традыцыйна лічылася сферай уплываў Вялікай Брытаніі. І беларускія палітыкі намагаліся пераканаць брытанцаў, што Балтыя гэта не толькі вось гэтыя 3 балтыйскія краіны, але таксама яшчэ і Беларусь. Яна належыць да гэтага рэгіёну гістарычна, эканамічна, палітычна, і адпаведна вось спробы рабіліся, каб зацікавіць Лондан таксама вырашэннем беларускага пытання. Таму заданнем мясцовых дыпламатаў у Рызе, у Таліне было, акрамя таго, што яны апекаваліся тамтэйшай беларускай грамадой, то былі яшчэ перамовы з брытанцамі наконт розных палітычных вырашэнняў лёсу беларускіх зямель. Вы узгадалі пра Стамбул. Мне здаецца, што там таксама гэта вось консульства, якім кіраваў Іван Ермаченка у Канстантынополі, яно таксама мела неблагія вынікі. Праўда, задалёка былі Балканы ад Беларусі, каб там пра нешта такое канкрэтнае размаўляць, але у асноўным прадметам увагі і прадметам дзейнасці консульства БНР у Стамбуле была апека над беларусамі, якіх лёс закінуў вось у гэтыя балканскія краіны. Гэта былі ў асноўным таксама ахвяры Першай сусветнай вайны, военнапалонныя расійскага войска, альбо беларусы, якія пакінулі расійскую імперыю, апынуліся ў Стамбуле у шэрагах арміі так званай белай Расіі. І все ж тады пытанне вось пра гэты кансулят у Стамбуле. Як доўга ён праіснаваў? Яго дзейнасць пачалася найпазней, з пачаткам 21 года, калі туды прыехалі першыя дзеячы БНР. Праіснавала такая найбольш актыўны перыяд дзейнасці, гэта вось менавіта 21 год і першая палова 22 года. Потым сітуацыя памянялася. Я нагадаю, што на той час Канстантынополь знаходзіўся пад акупацыяй брытанскіх і французскіх войскаў. Лёс горада быў невядомы. І калі брытанцы і французы ўсё ж вырашылі пакінуць горад, скончылася таксама вайна паміж Турэччынай і Грэцыяй не на карысць першай, то гэта ўсё паўплывала на далейшую працу консульства БНР у Канстантынополі. Ермаченка, як консул, выехаў адтуль яшчэ ў 22 годзе, а давераныя яго асобы праз некалькі месяцаў таксама пакінулі Канстантынополь. Ёсць узгадкі ў дакументах, напрыклад, ліст таго ж Ермачэнкі да Ластоўскага, які піша недзе ў 23 годзе да яго, просіць дазволіць яшчэ раз выехаць у Канстантынополь, каб зачыніць, я прывяду тут цытат, зачыніць нашыя справы. Значыць, нейкія там справы яшчэ былі, якія трэба было зачыніць, але актыўнай дзейнасці ўжо гэта консульства не праяўляла. А калі гаварыць агулам пра ўсе прадстаўніцтвы БНР, як заканчваўся іх лёс гэтых місій у розных краінах, і як склаліся лёсы беларускіх дыпламатаў, прынамсі, хаця б самых галоўных? Пад уплывам зменлівай сітуацыі, тых геапалітычных і вайскова-палітычных зменаў, якія адбываліся ў Еўропе, паступова дзейнасць усіх гэтых місій згортавалася. Напрыклад, пасля падпісання мірнага пагаднення паміж РСФСР, бальшавіцкай Расіяй з аднаго боку і Латвійскай рэспублікай з другога боку, у жніўні 2020 года беларускія палітыкі таксама пачалі рыхтавацца да таго, каб пакінуць межы гэтай краіны. Таму што згодна з гэтым паразуменнем Латвія брала на сябе абавязак ліквідаваць на сваёй тэрыторыі дзейнасць усіх антысавецкіх арганізацый, структураў, а структуры БНР якраз такі лічыліся і былі антысавецкімі. Такі ж лёс напаткаў таксама надзвычайную місію БНР у Берліне, якая яшчэ паводле
звестак даследчыкаў беларускіх, дзейнічала яшчэ недзе да сярэдзіны 20-х гадоў, але пазней таксама была вымушана спыніць сваё існаванне. Ўжо ніхто не быў зацікаўлены яе дзейнасці, перадусім нямецкі ўрад. Ну, пра стамбульскую альбо канстантынопольскую місію я таксама сказаў, што мела ўплыў на яе ліквідацыю. Пасля таго, як пагоршыліся ў 23-м годзе адносіны паміж БНР і Літвой, то літоўцы таксама далі зразумець беларусам, што яны павінны зліквідаваць свае структуры, у тым ліку і дыпламатычнае прадстаўніцтва. А які лёс потым напаткаў дыпламатаў, якія прадстаўлялі беларускія інтарэсы ў гэтых краінах, то трэба сказаць, па-рознаму склаўся іх лёс, іх далейшае жыццё. Ну, шмат хто застаўся. Ну, напрыклад, кіраўнік вайсковай дыпламатычнай місіі у Рызе, так, вайсково-дыпламатычнай місіі БНР у краінах Балты, як яна называлася, Кастусь Езавітаў, ну, дзякуючы таму, што ён нарадзіўся ў Дзвінску, мог атрымаць латвійскае грамадзянства, і ён потым фактычна ператварыўся адным з кіраўнікоў і пачынальнікаў беларускага жыцця ў гэтай краіне ўжо ў міжваенны час. Падобны лёс быў у консула БНР у Берліне Андрэя Бароўскага, так, які таксама не выехаў з Нямецчыны пасля таго, як місія была зліквідавана, усе гэтыя вось структуры, то ён таксама застаўся і дзе, ну, шчасліва дажыў старасці у Нямецчыне. Мікола Вяршынін, які прадстаўляў інтарэсы працяглы час БНР у Чэхаславаччыне, таксама міжваенны час заставаўся адным з такіх, ну, важных, так бы мовіць, постацяў беларускага жыцця ў гэтай краіне. Так, вось яны засталіся. Ну, тыя, хто дзейнічаў у Канстантынополі, яны выехалі, той жа Ермаченка потым апынуўся ў Чэхаславаччыне, і падобны лёс таксама напаткаў беларускіх дыпламатаў ва ўкраіне і ва ўкраіне і ў Літве. Падсумоўваючы, як бы, дзейнасць дыпламатычных прадстаўніцтваў БНР, я б, можа, звярнуў увагу яшчэ на адзін такі цікавы аспект. Вось, наколькі іх дзейнасць была важнай з пункту гледжання звычайных людзей. Я нагадаю, што адной з задач консульстваў было, ёсць і будзе консульская апека над сваімі грамадзянамі за мяжою. Лёс, асабліва вайна, вось гэта ваенная завіруха, выкліканая Першай сусветнай вайной, яна параскідала беларусаў па розных краінах Еўропы і не толькі. Шмат беларусаў было ў той жа Нямецчыне, нават мы бачым на Балканах, праўда, не кажучы ўжо пра Украіну ці краіны Балты. І вось паўсюль там, дзе ствараліся гэтыя беларускія дыпламатычныя прадстаўніцтвы, усюды адчыняліся консульствы альбо нейкія кансулярныя, альбо, як это называлася, пашпартна-кансулярныя аддзелы, якія абслугоўвалі беларусаў і не толькі беларусаў, прадстаўнікоў розных нацыянальнасцяў, якія паходзілі з Беларусі. Ім раздаваліся пашпарты, дзякуючы якім людзі маглі неяк існаваць, неяк функцыянаваць. Вось, таму гэта, канешне, мне падаецца, найбольш удалы і найбольш патрэбны аспект дзейнасці дыпламатычных прадстаўніцтваў БНР па-за межамі Беларусі. І тады паўстае пытанне, дзе ў свеце прымалі дыпламатычныя дакументы Беларускай Народнай Рэспублікі, у прыватнасці пашпарты, і да якога часу яны прызнаваліся і дзейнічалі? Дзе іх толькі не прымалі. Ну, вось у той час нявызначанасці, так, з 19-го, будзем казаць, па 21 год, калі лёс Беларусі, лёс цэлага рэгіёну быў яшчэ невядомы, ён быў пад знакам запытання, то беларускія дакументы, якія выдаваліся, пашпарты, але не толькі пашпарты БНР, напрыклад, пасведчанні аб наяўнасці беларускага грамадзянства, яны дзейнічалі, яны дазвалялі людзям нармальна функцыянаваць за мяжой. Это было значна лепш быць грамадзянінам нейкай краіны, чым так званым бездзяржаўнікам, чалавекам, які пазбаўлены ўвогуле якога-колечы грамадзянства. Што можна было зрабіць з гэтым дакументам? Ну, па-першае, ён дазваляў легалізавацца.
Ось, наприклад, у той жа Латвіі, дзе дзейнічала вайскова-дыпламатычная місія, дзейнічала беларускае консульства ў Рызе, то вельмі шмат людзей хацела атрымаць гэты дакумент, таму што латышы яго прызнавалі, можна было зарэгістравацца, знайсці сабе працу, можна было аформіць сабе, не ведаю, набыць альбо прадаць нейкую нерухомасць. Апрача таго, дакумент даваў магчымасць падарожнічаць. Можна было падарожнічаць, паехаць у іншую краіну, і што важна, эміграваць, напрыклад, за акіян у Амерыку. І шмат хто прасіў выдаць ім пашпарт, звяртаўся ў беларускае консульства, той жа Рызе альбо Стамбуле, яны пазначалі, навошта ім гэта трэба, яны пазначалі, што ім гэта неабходна для таго, каб выехаць у Амерыку, напрыклад. Такія сітуацыі былі не адзінкавыя, яны здараліся вельмі часта, гэта значыць, што гэты дакумент быў дзейны і ён працаваў. Ну і, канешне ж, таксама дакумент даваў магчымасць, даваў шанец, можа так, на вяртанне на радзіму. Тыя, хто хацеў вярнуцца, яны таксама мусілі пакінуць тую краіну, у якой знаходзіліся, вярнуцца на бацькаўшчыну, і гэта таксама стварала добрыя перадумовы, каб потым вярнуцца на бацькаўшчыну альбо атрымаць краіну іншаземнай дзяржавы. Колькі гэтых пашпартоў альбо пасведчанняў аб грамадзянстве было выдадзена, цяжка сказаць, гэта яшчэ патрабуе глыбокага дэталёвага аналізу, гісторыкі яшчэ павінны знайсці адказ на гэта пытанне, но мы ведаем, што было надрукавана не менш як 10 тысяч бланкаў пашпартных, колькі з іх было выкарыстана, цяжка сказаць. Напрыклад, беларускія консульскія дыпламатычныя прадстаўніцтвы у Балтыі выдалі больш як 3000, недзе 3500 пашпартоў і пасведчанняў, не менш як 2000 пасведчанняў і пашпартоў выдала місія БНР у Нямецчыне. Нашмат менш выдала консульства беларускае ў Канстантынополі, там недзе, я налічыў, не больш як паўтысячы, ну, але гэта была як бы спецыфіка мясцовая. А як доўга працягвалі дзейнічаць гэтыя дакументы, ну, даследчыкі сцвярджаюць, што прынамсі да сярэдзіны, а можа нават вядомы адзінкавыя выпадкі і да канца 20-х гадоў яшчэ людзі маглі скарыстацца гэтым дакументам. Ужо бачыце, краіны як такой не было, ніхто яе не прызнаваў, а дакументы жылі ўласным жыццём. Дзякуй, Юрый, за гутарку. Вялікі дзякуй вам. На сувязі быў беларуска-польскі гісторык, прафесар Варшаўскага універсітэту Юрый Грыбоўскі. У Празе для вас працаваў Сяргей Абламейка.